Кожны крок, які мы робім у выгнанні, бо немагчыма амаль нічога зарабіць унутры краіны, гэта пра Беларусь і пра беларусаў, канешне. Бо мы хочам, каб беларусы ўнутры краіны жылі без страху, жылі з тым разуменнем, што краіна дбае пра іх, а не толькі пра свае ўлады, зараз нелегітымныя. І зразумела, што людзям хочацца жыць зараз і цяпер, што Ціханаўская, як заўжды, зможа зрабіць для нас, там нейкія дыры залатаць у дарогах ці кватэры выдаць. Вось, але мы павінны думаць больш шырока. Мы павінны думаць пра незалежнасць, пра сістэмы, якія павінны працаваць дзеля людзей, дзе людзі дыхаюць вольна. Вось так трэба дбаць. І я разумею, што кожная сям'я больш дбае пра сябе, пра сваіх дзетак, пра свой лёс, але глядзець на краіну больш шырока. Гэта, я думаю, тое, чаму беларусы навучыліся пасля 20-го года.